Вітаю вас, дарагія сябры. Сёння чарговая наша сустрэча у прамым эфіры канала Культура, дыялогі пра культуру. І сёння мой суразмоўца, якому належыць такая фраза, якую толькі што я пачуў, што самым генератарам развіцця з'яўляецца культура. Гэта прафесар, доктар навук, вядомы у многіх колах навуковых і студэнцкіх Олег Георгиевич Лука, вучоны, гісторык, журналіст, дзяржаўны дзеяч, даследчык гісторыі, тэорыі айчынных і замежных сродкаў масавай інфармацыі, тэорыі ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці, аўтар манаграфій, вучэбных дапаможнікаў, лаўрэат прэміі Ленінскага камсамола Беларусі, Саюза журналістаў БССР, Беларускага саюза журналістаў «Залатое пяро», заслужаны журналіст Беларусі, узнагароджаны ганаровымі знакамі выдатнік адукацыі, выдатнік друку, ну і многімі іншымі. Я думаю, што тыя, хто вучыўся на факультэце журналістыкі, здагадаліся, што это Олег Георгиевич Лука. І вось я думаю, што ў доме радыё тут большая палова нашых супрацоўнікаў, так або інакш, былі, Олег Георгиевич, вашымі студэнтамі, таму я вітаю вас сёння у нас на канале Культура у прамым эфіры. Добрый день. Добрый день. Олег Вы столько наговорили, что можно уже больше ничего и не говорить. Но вы ведаете, ну что ж, за гэтыя гады, а я хочу сказать, что Олег Георгиевич нарадзіўся на Сіповіччыне у 1941 годзе. Так что за гэтыя гады, Олег Георгиевич, уже можно наговорить яшчэ было б і больш про вашу біяграфію. Зрэшты, мы про гэта будем говорить, а я скажу, с кім мы вот зараз працуем разам. Гэта гукарэжысёр Мікалай Цалкоўскі, а за відэакамерай знаходзіцца Ольга Груша, дарэчы, яе бацька, журналіст Анатоль Груша, быў вашым студэнтам, вось таксама. Так што, вот бачыце, гаворка наша пачалася якраз з вашай фразы, якую я толькі што пачуў перад нашай гутаркай, перад тым, як вот мы прыйшлі сюды ў студыю, якраз пра культуру. Мы маглі гаварыць пра журналістыку і будзем гаварыць пра журналістыку, мы будзем гаварыць пра навуку. І я магу толькі сказаць, што за той час, калі вы былі старшынёй Савета па абароне дысертацый, звыш 100 чалавек стала кандыдатамі і дактарамі навук, а вось у вашых выхаванцаў 25 кандыдатаў і дактароў навук. Але все-таки пачнём давайте з культуры. Вось, калі ласка, пашырце вот гэтую фразу вашым, што самым генератарам развіцця з'яўляецца культура. Гэта сапраўды так, і гэта вельмі складана, хаця фраза гэта гучыць вось так, як вы сказалі. Справа ў тым, што культура – это аснова жыцця чалавека. Культура – гэта твар нацыі. І калі вельмі шырока глядзець на гэту праблему, то яна укладваецца ў наступную формулу. Культура – гэта адукацыя, навука і ў шырокім сэнсе культура. Калі чалавек атрымоўвае вельмі грунтоўную адукацыю, калі ён становіцца спецыялістам высокай кваліфікацыі, значыць, што? Расце вытворчасць, расце культура быту, культура паводзін чалавека. І ўвогуле грамадства тады ад высокага разумення культуры уздымаецца на больш высокую ступень цывілізаванага развіцця. І гэта не я прыдумаў. Той жа самы знакаміты беларускі мастак Савіцкі, ён гаварыў, што выхоўваць чалавека можа толькі мастацтва. І гэта ў самай справе так, але мы маем мастацтва ў тым сэнсе, у шырокім сэнсе самой культуры. І ведаеце, цяпер, пэўна, настаў такі час, што пра гэта не толькі трэба гаварыць, пра развіццё культуры і увасабленне гэтай высокай культуры ў кожнай асобе.
Вось пра што трэба гаварыць. Выхоўваць культуру не трэба ў нейкім агульным сэнсе, а ў нейкім такім індывідуальным разуменні, каб чалавек з гэтай культуры вырастаў сам культурнай асобай. Яшчэ раз падкрэслю. Калі чалавек адукаваны, калі чалавек разумее сваю сусветную культуру і сваю айчынную культуру, грамадства тады развіваецца без нейкіх такіх канфліктных нават сітуацый. Чаму? Таму што высокае разуменне культуры дае чалавеку падставу этычных адносін як у калектыве вузкім, у сям'і, так і ў грамадстве ўвогуле. І паэтаму, ведаеце што? Тое, што робіць ваша праграма, пэўна, гэта нейкі грамадскі інстытут. Вы многа пра мяне гаварылі, што я і я, калі вы не сказалі аб адной вельмі цікавай дэталі. Мы з вамі асабіста яшчэ і калегі. Таму што калі я з'яўляюся выкладчыкам і выхаванцам у многіх журналістаў, то і вы вельмі шмат часу удзялялі і удзяляеце падрыхтоўцы журналісцкіх кадраў на нашым факультэце. Мы з вамі працуем на культуру. І наш факультэт працуе на культуру беларускага развіцця. Ну, конечно, дзякую за ацэнку такую з вашых вуснаў, і прыемна заўсёды чуць. Журналістыка. Вось мы сказалі пра тое, што агульная культура, пра тое, што вось сусветная культура, айчынная культура. І роля журналіста, здаецца, ну вось так ляжыць на паверхні. Журналіст, ён вот адным з правадніком з'яўляецца вось усіх гэтых выказванняў, усіх гэтых тэрмінаў, усіх гэтых з'яў. Але тым не менш ёсць сёння падзел на журналіст міжнароднік, журналіст, які піша пра прамысловасць, журналіст, які піша пра сельскую гаспадарку. І што граха таіць, ёсць людзі, которые агульны ўзровень можа быць культуры журналіста, спецыяліста, журналіста, які спецыялізуецца ў нейкай вузкай тэме, можа часам адставаць ад вот таго патрэбнага ўзроўню для чалавека, які з'яўляецца публічным чалавекам, які выказвае думкі, які напрамую выходзіць да аўдыторыі, шматлікай аўдыторыі. Журналісцкая прафесія і журналіст як прафесіянал, вы сказалі, што ён цяпер у грамадстве вельмі важнай з'яўляецца асобай, а я скажу вось што. Так як мы з вами знаходзімся ўжо у рэчышчы развіцця інфармацыйнага грамадства, то журналісцкая прафесія стаіць якраз на вяршыні гэтага інфармацыйнага грамадства. Каштоўнасць журналісцкай прафесіі узнялася да глобальных і касмічных вышынь. І вы вельмі грунтоўна засяродзілі ўвагу на прафесійнай кампетэнтнасці журналіста, на яго культурным унутраным асяроддзі. Справа ў тым, што гэта інтэграваная формула. Чым вышэй адукаваны журналіст, чым ён вышэй зразумеў заканамернасці асваення і развіцця айчыннай ці сусветнай культуры, у яго творчасці праяўляюцца вельмі высокія матывы таленавітага асэнсавання грамадства. І ад журналістаў цяпер у наш складаны час, аказваецца, залежыць якраз вельмі так грунтоўнае і каштоўнае уладкаванне нашага жыцця. Складана, супярэчліва у нашай творчасці адбіваецца тое, што адбываецца цяпер у грамадстве. Але ж, калі журналіст разумее гэта вельмі глыбока, калі журналіст не толькі глядзіць на факт, а ён разумее, як з гэтага факта зрабіць высновы, зрабіць і асэнсаваць ідэю нашага развіцця, да і перадаць гэта масаваму чытачу, гледачу і нават у сеткавай журналістыцы і так далей, ён з'яўляецца рухавіком грамадства. Вось
каштоўнасць цяпер журналісцкай прафесіі. І ведаеце, гэта цяпер зразумелі не толькі самі журналісты. Цяпер гэта зразумела грамадства, у якім ідзе падзел. Цяпер вы сказалі, што адзін адлюстроўвае сельскую гаспадарку, другі прамысловасць, трэці палітыку і так далей. Але цяпер ідзе такое інтэграванае разуменне вось гэтых вельмі складаных праблем у адным накірунку развіцця грамадства і дзяржавы. Вось у чым справа. І я увогуле ганаруся тым, што я маю нейкае дачыненне да развіцця журналістыкі і да падрыхтоўкі журналісцкіх кадраў. І скажу шчыра, што я вельмі этычна і з нейкім такім трапяткім адчуваннем адношуся да таго, каб ось сённяшнія журналісты выходзілі на высокі ўзровень асэнсавання складанай, супярэчлівай і іншы раз трагічнай грамадскасці. Что ж, дякую вялікі, я продолжу нашу программу, продолжу нашу гаворку. Нагадаю, что сённяшнім гостем нашей программы з'яўляецца профессор БДУ Олег Георгиевич Лука. За гукарэжысёрскім пультам працуе Мікола Цалкоўскі, а за відэокамерай Вольга Груша. І мы працягваем гэтую гаворку. Я вось баюся нават, што мы все гэтыя пытанні не здолеем разгледзець. Тым не менш, вось ўсё-таки таму, што чаму не здолеем, таму што я хацелася пра Олега Георгиевича больш расказаць. Але все-таки вось тое пытанне, якое ўзнікла ў час, калі вы гаварылі, вельмі слушна гаварылі, што гэта перагукваецца з маімі думкамі. І як працяг гэтага, Олег Георгиевич, вот сёння здавалася б з развіццём сеткі, сецевай журналістыкі і увогуле з развіццём сеціва для многіх стало вот нібыта лёгка становиться, і многие вот асабліва зараз там фрилансеры там сябе называют журналистами, той, кто вот може просто набрать текст у интернете і высказаться со своими думками, выказать свои думки, і ўжо патрэбна прафесійная журналістыка у гэтым сэнсе. Чым адрозніваецца все-таки роля прафесійнага журналіста, а вот ад блогера, простага блогера, які збірае вельмі вялікія аўдыторыі? Развіццё вось такога складу журналісцкай прафесіі ці удзелу ў журналістыцы – гэта аб'ектыўны працэс. І то, што сеткавая журналістыка насычаецца, як кажуць, масавымі журналістамі, гэта таксама аб'ектыўнасць і данасць нашага часу. Але ёсць адна дэталь. Прафесійны журналіст, ён асвоіў тэорыю практыку журналістыкі, ён асвоіў філасофскія заканамернасці развіцця грамадства, і ён з'яўляецца на аснове, яшчэ раз скажу, ось высокай адукацыі і асвоення заканамернасці развіцця культуры, ён з'яўляецца генератарам ідэй развіцця грамадства. Вось у чым агульная і прытым вельмі моцная філасофская розніца між блогерствам і ўсімі астатнімі. Не трэба іх так адштурхоўваць, таму што, яшчэ раз скажу, это данасць нашага часу. І яна, між іншым, гэта першая частка блогерства і насычэння сеткавай журналістыкі рознымі людзьмі, якія ў ім удзельнічаюць. Яна будзе эвалюцыяніраваць. Чаму? Таму што паступова гэта частка будзе адыходзіць ад перабольшання негатыву паказу нашага жыцця, а больш будзе набліжацца да гуманізму, этыкі. Гэта сутнасць чалавека, і яна будзе узвышацца і перабольшваць, прабачце, у творчасці гэтай часткі журналістыкі. Але прафесійная журналістыка, яшчэ раз падкрэслю, гэта публіцыстыка, а публіцыстыка гэта ўжо і ёсць інстытут генерацыі ідэй развіцця грамадства, потому что это грамадска-палітычная літаратура. Я прашу прабачэння за такое ўжыванне такого тэрміна, але это грамадска-палітычная літаратура, якая дае накірунак
развіцця і асобы, і калектыва, і самога грамадства. Гэта нават нейкі стабілізатар нейкіх супярэчнасцей у жыцці. Так было заўсёды. Вы гэта больш мяне гэта разумееце. У гісторыі і сучаснасці і ў будучым публіцыстыка, грамадска-палітычная літаратура гэта як разведка ідэй, як фармуліроўка ідэй, фармуляванне, прашу прабачэння ідэй. Поэтому вось і прафесійная журналістыка, між іншым, з'яўляецца і цэнтрам вучобы сеткавай журналістыкі. Вось у чым справа. Ну, я вот слухаю вас и радуюсь тому, что вот вы автор подручника по журналистике, причем это первый подручник, потому что вот, ну, як звычайно говорили, вот некоторые вот со снобизмом такие говорили, что журналистика это не наука. Журналістыка гэта не навука, што вот эта практыка, гэта вось любы чалавек можа, які валодае здольнасцямі, можа працаваць і ў газеце, і ў часопісе, і на радыё, і гэтаму ёсць таксама прыклады станоўчыя, скажам, тым не менш, вот вы доказалі сваёй дзейнасцю, навуковай дзейнасцю, што ўсё-такі гэта навука. Вельмі складаная, але вельмі высокакаштоўная справа, пра што вы гаворыце. Інфармацыйнае грамадства без філасофска-навуковай асновы развівацца не можа. Я прашу прабачэння, мне ў жыцці пашанцавала. У якім сэнсе? Я навуковец, які падрыхтоўвае і падрыхтаваў уже кандыдатаў навук па філалогіі журналістыкі, по гісторыі журналістыкі, по філасофіі і по паліталогіі. Гэта вельмі, ну не я такі адзін, але ўсё ж такі гэта вельмі важна. І вось якая справа. Калі мы цяпер, яшчэ раз падкрэслю, прашу прабачэння, што часта пра гэта гавару, у такім вельмі ўжо сур'ёзным развіцці інфармацыйнага грамадства не будзем вывучаць асновы і заканамернасці развіцця інфармацыйнага грамадства, нас чакаюць вельмі сур'ёзныя справы. Мы можам губляць, я баюся сказаць, што згубіць, мы можам губляць сваю ідэнтычнасць. Мы можам растварацца ў гэтай сеткавай інфармацыі, яшчэ раз падкрэслю, і губляць сваю ідэнтычнасць. Тут трэба быць вельмі пільнымі. І журналістыка, як і навука, і як практыка, і як філасофія развіцця інфармацыйнага грамадства, яна павінна мець вельмі глыбокія навуковыя абгрунтаванні. І пагэтаму мы вельмі сур'ёзна гэтым занімаемся. Чаму я сказаў, што шмат, што філасофія, сацыялогія, паліталогія, гісторыя – гэта ўсе інтэграваныя навукі, якія якраз дапамагаюць вывучаць заканамернасці развіцця інфармацыйнага грамадства. Інфармацыі, а журналістыка это ў першую чаргу пласт інфармацыі. Гэта насычэнне касмічнай прасторы. Не толькі грамадства, а касмічнай прасторы мы насычаем гэту касмічную прастору інфармацыі. Можа, нашы тыя, хто за намі наглядае, можа, дзе існуе яшчэ такое грамадства, яны эту інфармацыю вычэрпаюць, знаюць пра нас усё. Ну вось вернемся ўсё-таки да вашай біяграфіі, таму што мне хацелася б пра гэта сказаць. Нарадзіўшыся в Асіповіцкім раёне, вот у такой звычайнай сям'і беларускай, дзе маці вельмі любіла спяваць. Спяваць, і казак вельмі многа расказвала мне, калі прала пражу. То есть выхаванне культурай было з самага дзяцінства. Не толькі з самага дзяцінства, а можа яшчэ і раней. Ну, самі разумееце, істота чалавека, яна перадаецца. Ну, як доктор Спок гаварыў, што калі спяваеш цяжарнай жанчыне песні, ці расказваеш цяжарнай жанчыне казкі, то ўжо немаўля, якое нарадзілася, яно гэта ўжо успрыняла. Мама была вельмі прыгожым чалавекам вось у гэтым сэнсе. Яна была радасным чалавекам. І тое, што вось для дзяцей нас было 3 хлапцоў, і тое, што яна для дзяцей яна стварала музыку жыцця ў вельмі складаных ваенных і пасляваенных умовах. Яна складала музыку жыцця.
І я дзякую лёсу, што так атрымалася, што я не застаўся вось у тых цяжкіх умовах, як істота, як асоба. А мама выцягнула нас. Два маіх браты, яны ваенныя і высокага ўзроўню, а я пайшоў по яе дарозе, по паэтычнай, лірычнай дарозе. Так, до речі, про поетичну дорогу я читав ваш успомін, вашу нотатку, вашу літературознавчу працю про Євгенію Яніщиць. І там якраз от відчувається ваша любов до літератури, любов до культуры беларускай і да вот гэтага высокага лірычнага запалу, які пануе у людзях увогуле, якія любяць усё прыгожае і цэняць усё прыгожае. Справа ў тым, што вы у мяне пытаецеся, а самі ведаеце адказы на это пытанне, еще больш, чым я. Справа ў тым, што, канешне, калі чалавек ідзе у журналістыку, у паэзію, то гэта яго нейкая выснова, это яго душа, гэта яго стыль жыцця. Поэтому, конечно же, и мы ж вырастали и на беларускай літаратуры, на савецкай літаратуры, на класічнай літаратуры. Гэта ўсё спеў. Спеў юначай душы дзеля таго, каб нешта ў гэтым жыцці зрабіць і нечага дасягнуць. А Євгенія Яніщиць, мы ж з ёй вучыліся разам, мы дружылі. І ведаеце, гэта быў, я яе у сваім нарысе назваў яе народным паэтам. Яна ў самай справе так, па сутнасці творчасці, па сутнасці адносін да жыцця. Яна, я прашу прабачэння, але Васіль Быкаў сказаў вельмі ж прыгожую фразу, што яна сярод паэтэс, беларускіх паэтэс, самая першая паэтэса. Разумеете? И не потому, что он сказал. И он, это Василий Владимирович. И он адчуваў каштоўнасць яе паэзіі. І ёсць цікавая дэталь. А ось якая. У Олег Лойка, якого усе добра ведаць, і паэт, і навуковец. Речі, ми зараз адзначаем яго юбілей. А это мой калега, мы дэканамі працавалі разам. І ён, што каштоўна, што ён жа кіраваў узлётам, аб'яднаннем паэтычным. Так вось, што я хачу. А Олег Антонович з вышыні свайго вопыту і мудрасці кіраваў узлётам. А такая, як Євгенія Яніщиць, она і знізу стварала такі вельмі моцны, таленавіты падмурак гэтага ўзлёту. І яна не толькі вырастала сама, она і, там, законнікаў, Мар'ян Дукса, я іх усіх добра ведаю. Ведаеце што? А это ўвогуле Євгенія Яніщиць і такія, як яна, дай Бог, каб яны з'яўляліся цяпер. Гэта ж прадаўжэнне, не аснова, а прадаўжэнне нашай паэзіі ў сучасны момант. Это я ўсё вам кажу? Конечно, мне цікава вашу думку про гэта пачуць, тым больш, што я чытаў гэта, конечно, ваше выказванне на гэтую тэму, але, я думаю, што агучыць гэта трэба, як агучыць тое, што вось таксама, пра што я ведаю, вы скажаце, я ведаю пра гэта, я чытаў пра гэта, сапраўды, конечно, знаходзячыся зараз вот напярэдадні 9 мая, вось все-таки маці праз ваеннае ліхалецце выгадавала вас, і вы, можа быць, зусім маленькі былі, але не памятаеце, напэўна, нічога з таго часу, тым не менш... Памятаеце? 3 эпізоды. Першае. У нашай хаце і на вуліцы у хаце чорна ад шынялёў, вопраткі, а на вуліцы ад машын. Это недзе быў 42-й, пэўна, год, 43-й, у нас у сяле стаялі немцы. Другі, это быў ужо 44-й год, міма нашай вёскі Лабковіцы і з напрамку Асіповіч на Чэрвень ідзе Чырвоная армія.
Чырвоная армія ідзе бясконцым потокам, плынню. І мяне, як самага малога, метраў 50, чырвонаармеец прывёз на велосипедзе. Это першая моя поездка на тэхнічным транспарце. Але яшчэ не ўсё. Каля нашай вёскі, буквально каля вуліцы, армія прайшла, а астаўся ўзвод салдат з кухняй, і нас некалькі дзён, не толькі дзяцей, а ўсіх кармілі. А трэці эпізод – гэта ўжо жнівень 45-го года. Мама на усадьбе жне проса. У студэнтаў пытаюся: а скажыце, калі ласка, а пшано з чаго? Яны з пшаніцы, это ўсё, і што з проса не скажуць. Мама жне проса, а я каля яе, а пад рэчкай ідзе з фронту мой папа. Вось і ўся вайна. А ў 2018 годзе из маскоўскага Падольска прыйшло пісьмо, што чырвонаармеец Лука Георг Захарович у бітве пад Калінінградам пад жорсткім, прошу прабачэння там по-руску, под жестоким артиллерийским и минометным огнем восстановил 8 порывов телефонной связи, чем обеспечил своевременное открытие артиллерийского огня своего полка, за что был награжден медалью за отвагу. Но медали мы не получили. Ну, мой вот тебе и война. Да. Прошу прабачэння, вот вам и война. Ну, ведаеце, вот я таксама, я ўжо пасляваеннага нараджэння, але тое, што бацька мой фронтавік, што бацька ваяваў, для мяне гэта вот высокі гонар. І калі сёння гавораць, што вот, можа быць, мы гаворым пра вайну, мы гаворым пра тыя вось рэчы, якія звязаны з вайной, трэба гэта гаварыць, і трэба вот нездарма вот зараз фільм «Ідзі і глядзі» аднаўляецца. І зноў жа трэба Васіля Быкова перачытаць, і Сотнікава, і «Мёртвым не баліць», і «Праклятая вышыня», і «Знак бяды». Усё-такі гэта трэба памятаць, гэта ўжо вы памятаеце тыя часы хоць сваім дзіцячым, для сваёй дзіцячай памяццю. Я гэтага ўжо не памятаю, хаця мне ўжо таксама нямала гадоў. Вось. А што казаць пра сённяшніх 18-гадовых, для якіх гэта прадзедушкі, прабабушкі, якія, так сказаць, вось захапілі той час. І таму, канешне, тут і літаратура, і журналістыка павінны, канешне, сваё слова сказаць. Ну, я думаю, што гэта такая тэма важкая, тэма, пра якую можна доўга гаварыць, і я нездарма гаварыў, што вось з вами за паўгадзіны пагаварыць вельмі цяжка. Я толькі наўмякчу адну рэмарку. Вы чалавек малады, але вайна – гэта знак бяды. Такога твора трэба пашукаць. Але я вот што скажу. Вы самі сказалі, што трэба аднаўляць памяць. А я вот што скажу. І гэта я лічу заканамернасць. Памяць пра вайну, яна не знікне. А вось наступае той час, калі яна адновіцца ў новых пакаленнях з вельмі высокім такім піетэтам, з вельмі высокай этыкай адносін. Чаму? Таму што грамадства наша развіваецца не ў адваротным баку, а развіваецца наперад. І дай Бог, каб усё склалася ў гісторыі нашай вось сучаснай і будучай шчасліва, і аднаўленне мыслення і каштоўнасці вайны будзе поўным. Я ў гэтым упэўнены. Што ж, дзякуй вялікі, мне было вельмі цікава з вами гаварыць. Я думаю, што і нашым слухачам было вельмі цікава слухаць вашы разважанні. Я, канешне, хацеў бы прадоўжыць гэту нашу гаворку. Я спадзяюся, што мы гэта прадоўжым у маёй праграме на тэлебачанні «Суразмоўцы». Таму заінтрыгуем крыху нашых слухачоў, што працяг гэтай размовы будзе. А я нагадаю тым, хто
хто слухае нас зараз, і тым, хто паслухае наш паўтор увечары нашай сённяшняй гаворкі, што госцем праграмы «Дыялогі пра культуру» канала «Культура» быў вядомы беларускі вучоны, вядомы беларускі журналіст, прафесар БДУ Олег Георгиевич Лука. Дзякую вам за тое, што вы прыйшлі да нас. На гэтым мы развітваемся з нашымі слухачамі, каб перадаць мікрафон другім маім калегам. Усяго найлепшага, да пабачэння. Працавалі са мной разам Мікалай Цалкоўскі, гукарэжысёр, і Вольга Груша, моя калега, якая працавала сёння за відэакамерай. Усяго найлепшага. І вам таксама вялікае дзякуй.